Аномалии надворья. Беларусь накрыла снегом у концы красавіка. На Островецкой АЭС отключили энергоблок, а у столичном метро затрымали агрессивного пассажира со Смоленску. Про гэта и не только опавядзём у коротким выдании навіны у понеделок 27 красавіка на Белсате. Пачынаем. У Беларусі трывае абвешчаны сіноптыкамі памаранчавы ўзровень небяспекі праз моцны вецер. Напярэдадні непагадзь пракацілася па розных рэгіёнах краіны. Пра маштабы і ліквідацыю яе наступстваў апавялі ў Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў. Падраздзяленні МНС больш за 60 разоў ездзілі распілоўваць і прыбіраць дрэвы, што ўпалі ў Берасцейскай, Віцебскай, Гарадзенскай і Менскай вобласцях, а таксама ў сталіцы. Непагадзь пашкодзіла 8 аўтаў, прычым у Менску на 2 легкавікі ўпалі не паваленыя дрэвы, а кавалкі абшыўку фасаду жылога дому. На Берасцейшчыне і ў сталіцы ратаўнікі таксама дапамагалі зняць пашкоджаныя элементы канструкцыі ў будынку і пабудоваў. Пацярпелых паводле МНС не было. Акрамя моцнага ветру, Беларусь 26 красавіка накрыла снегам. Кадрамі з нетыповым для сярэдзіны вясны надвор'ем жыхары розных гарадоў падзяліліся ў сацыяльных сетках. Не абышлося без жартаўлівых допісаў пра ялінкі, салаты алюен ды пухавікі, якія шмат ужо хто схаваў у шафы да зімы. Без каментара. Першы энергаблок беларускай АЭС адключылі ад сеткі для прафілактычных працаў. Пра гэта паведаміў тэлеграм-канал станцыі. Там жа запэўнілі, што радыяцыйны фон у раёне аб'екту без зменаў. У Міністэрстве энергетыкі напярэдадні адзначалі, што афіцыйна АЭС выпрацавала 60 мільярдаў кілават-гадзінаў электраэнергіі з лістапада 2020 года, калі першы блок станцыі ўключылі ў аб'яднаную энергасістэму. Цяпер на долю атамнай генерацыі прападае каля 40% ўсёй вырабленай у краіне электрычнасці. У ведомстве сцвярджаюць, што праца АЭС дазволіла замясціць каля 16 мільярдаў кубаметраў прыроднага газу. Кожны энергаблок станцыі выдае прыкладна 28 мільёнаў кілават-гадзінаў за сотні. 40-ю гадавіну аварыі на Чарнобыльскай АЭС у Беларусі адзначылі дзяржаўнымі мітынгамі і ўскладаннем кветак. А беларусы за мяжою ў гэтую трагічную дату выйшлі на традыцыйны чарнобыльскі шлях. Такія акцыі адбыліся ў Вільні і Варшаве. Кадры з польскай сталіцы далей у нашым эфіры. Лукашенко змяніў канстытуцыю. Ён увёз ядерную зброю на тэрыторыю Беларусі. Сёння абмяркоўваецца пытанне правядзення вучэнняў аб нанесенні імітацыйных удараў ядерных па тэрыторыі Беларусі. Вінаваты ў гэтым Лукашенко, бо ён стварыў зараз пагрозу для нас. У Беларусі рыхтуюць змены ў працы ветэрынарных клінік. Улады плануюць узмацніць кантроль, асабліва за прыватным сегментам гэтага бізнесу, увёўшы абавязковае ліцэнзаванне. Пра гэта паведамілі ў эфіры дзяржаўнага тэлеканалу СТВ. Чакаецца, што новыя правілы пачнуць дзеяць ужо сёлета. Законапраект прадугледжвае, што адкрыць клініку стане складаней, а кошт усіх прэпаратаў і медычных вырабаў будзе абмежаваны спецыяльным указам аб цэнаўтварэнні. Да гэтага часу правяранне ў ветэрынарных клініках праводзілі пераважна пасля зваротаў грамадзянаў. У менскім метро на станцыі Каменная Горка затрымалі агрэсіўнага пасажыра. Ён бегаў па вагонаў, пабіўся з ахоўнікам і нават ударыў сваю маленькую дачку. Пра інцыдэнт работнікі метро павялі выданню «Мінск новасці». Як паведамілі відавочцы, падчас затрымання мужчына супраціўляўся, нецэнзурна лаяўся і крычаў, што яму трэба ехаць дадому ў Смаленск. Ахове метрапалітэну давялося ўжыць сілу, каб перадаць правапарушальніка міліцыі. Адзначаюць, што пасажыра ў стане алкагольнага ап'янення спынілі яшчэ на ўваходзе ў метро. Аднак той прарваўся праз турнікет да вагонаў з дзіцём на руках.
Созаснавальнік архітэктурнай студыі «Зробім архітэкст» Андрэй Макоўскі, якога затрымалі ў пачатку красавіка, з'явіўся ў сацыяльных сетках больш як праз 2 тыдні перапынку. Першая публікацыя прысвечаная праекту бюро «Сэрца Волгі». Аднак на каментары падпісчыкаў пад допісам Андрэй Макоўскі пакуль не адказаў. Сілавікі прыходзілі ў офіс «Зробім архітэкст» 9 і 10 красавіка. У выніку, як паведамлялася, затрымалі каля 50 чалавек. Адразу пасля гэтага некаторыя праўладныя рэсурсы намякалі на палітычныя матывы. Вядома, што ў архітэктурнае бюро прыйшоў загад наняць у штат ідэолага. Пасля прэтэнзій да студыі ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання агучыў камітэт дзяржаўнага кантролю, які назваў дзейнасць бюро незаконнай праз нясплату падаткаў і заробкі ў канвертах. У Віцебску ў выніку аварыі пацярпела 11гадовая дзяўчынка, якая трапіла пад кола аўтамабіля «Фольксваген», паведаміла Дзяржаўтаінспекцыя вобласці. Здарэнне адбылося на прыпынку грамадскага транспарту на вуліцы Герцена. Кіроўца 1961 года нараджэння не саступіў пасажырам, якія садзіліся або высаджваліся з трамваю, і наехаў на дзяўчынку. У выніку дзіцё з траўмамі шпіталізавалі. Па факце здарэння праводзяць правяранне. Яшчэ адна аварыя адбылася ў Лепелі на вуліцы Чуйкова. 30гадовы кіроўца «Мерседеса» збіў 27гадовага пешахода на неўрэгуляваным пераходзе. Ад атрыманых траўмаў той памёр на месцы. Чарговы нелегальны завод пад адкрытым небам працаваў на Градзеншчыне. У лесе каля Шчучына міліцыя зліквідавала незаконную вытворчасць самагону. Арганізатарам аказаўся 52гадовы гарадзінец, паведамілі ў адпаведным упраўленні ўнутраных справаў. На месцы знайшлі працоўны апарат, каля 100 літраў гатовага алкаголю і 3000 літраў брагі. У выніку ўсю сыравіну знішчылі, абсталяванне забралі, адмыслоўцы распачалі правяранне. Праваахоўнікі нагадваюць, за вытворчасць самагону пагражаюць буйныя штрафы і канфіскацыя маёмасці. Як варэнне, гэтак і ўжыванне гэткага алкаголю можа быць небяспечным для здароўя. Жыхары і госці сталіцы скардзяцца на немагчымасць безнаяўна аплаціць праезд у маршрутках, паведамілі ва ўпраўленні аператыўных захадаў інспекцыі Міністэрства падатку і збораў па Менску. Пры гэтым з леташняга лістапада дзеяць патрабаванне, што ў кожнай маршрутнай таксоўцы мусіць быць спецыяльны для гэтых патрэбаў тэрмінал. У адказ на скаргі прадстаўнікі падатковай службы разам з транспартавай інспекцыяй пачалі правяраць менскіх маршрутнікаў. Уладальнікам транспартавых фірмаў нагадалі, што за адсутнасць плацежных тэрміналаў пагражае штраф да 200 базавых велічыняў. Пры гэтым аплата мусіць быць не абавязкова карткою. Квіткі можна набыць і праз сістэмы Smart Pay, Cash.U і e-Post. Аднак такія безнаяўныя аплаты выклікаюць праблемы. Да прыкладу, ў сакавіку жыхарка Гомля паскардзілася ў сеціве, што кіроўца маршруткі ледзь не высадзіў за спробу аплаціць праезд негатоўкаю. Больш падрабязнай інфармацыі на карціна дня чакае вас у вечаровых эфірах аб'ектыву і студыі «Белсат» о 19 гадзіне паводле Менску. Заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі «Белсату», а таксама ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце, калі ласка, пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».